Людзей проста саджаюць на сотні, каб ізаляваць на час гэтак званых выбараў. Гэтак напярэдадні ў Мазыры адбыўся адміністратыўны працэс над праваабаронцам Уладзімірам Целепуном. Мужчыну судзілі за нібыты распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Вітаю ў аб'ектыве, Віталь Бабін разам з вамі. На пачатак коротка пра галоўнае за гэтую суботу. Лукашенка вызваліў чарговых палітвязняў, гэтым разам 23 асобы. Некая спроба тестирования, где за якой межой, за якой линией начинается реакция с боку Захада. Да гэтак званых выбараў застаецца тыдзень. Урад США ўжо назваў іх нелегітымнымі. Сейчас как раз цель лукашенковского режима, она была не в том, чтобы призвать всех голосовать за Лукашенко, а в том, чтобы максимально деполитизировать общество. Вадогрышча беларусы рыхтуюцца да аднаго з галоўных царкоўных святаў. Мы хрестимся у знак того, что мы приєднаємося до християнства и змываем грехи один раз. Чарговыя 23 палітычныя вязні, імаверна, днямі пабачацца з блізкімі і сваякамі. Указ аб гэтак званым памілаванні 20 жанчын і 3 мужчынаў апублікавала прэс-служба Лукашэнкі. Пакуль грамадскасці невядомыя імёны вызваленых, але гэта адбылося пасля некалькіх прапагандысцкіх фільмаў з удзелам палітычных вязняў, у тым ліку звязаных з працаю для радыё «Свабода», а таксама за 2 дні перад інаўгурацыяй новага прэзідэнта США. Падрабязней Алесь Залеўскі. Яшчэ 23 асобы пабачацца з блізкімі і правядуць ноч не на нарах, а ўдома. Такая пастанова вынікае з прынцыпаў гуманізму, падкрэслілі ў адміністрацыі Лукашэнкі. Гэта некая спроба тестирования, где за якой межой, за якой линией начинается реакция с боку Захада. То бок падаюцца сігналы і чакаюць адказу. Адказу няма, яшчэ адзін сігнал. Колькасць такіх сігналаў расла ў парадку набліжэння інаўгурацыі Дональда Трампа. Пасля завяршэння амерыканскіх выбараў у лістападзе улады Беларусі па працяглай ізаляцыі паказалі Марыю Калеснікаву, нараство Віктора Бабарыку. Передадите от меня всем мои замечательные поздравления и приветы. А днямі дзяржаўная прапаганда прадэманстравала фільмы з удзелам асуджаных, звязаных з амерыканскую службаю радыё «Свабода», а таксама грамадзяніна США Юрася Зяньковіча. Апошні нават быў апрануты ў цывільнае і падпісаны як адвакат. Хто выйшаў на волю сёння? Сваякі памілаваных захоўваюць маўчанне, бо вызваленыя могуць усцяж заставацца на тэрыторыі Беларусі. Гуманітарнае вызваленне пакуль гэта адзінае, што рэальна спрацавала. І гэта тое, што стала вынікам вялікай міжнароднай кампаніі, намаганняў беларускіх праваабаронцаў, таму што людзі з гуманітарных спісаў, якія былі складзеныя, яны пачалі выходзіць на волю. І важна, каб гэты працэс працягваўся. За апошнія паўгода гэта ўжо 9-я хваля вызваленняў. Яны закранулі 250 чалавек. Лідары беларускіх пратэстаў усцяж за кратамі. А рэпрэсіўная машына набірае новых закладнікаў. Паводле праваабаронцаў з цэнтру «Вясна», толькі на гэтым тыдні за ўдзел у пратэстах былі асуджаныя прынамсі 23 асобы. Агулам на сёння 1244 асобы прызнаныя палітычнымі вязнямі. Але рэальны лік асуджаных за погляды можа быць большы ў разы. Ці пачуюць на гэтым фоне у Вашынгтоне апошнія сігналы з Менску? Пакуль я так разумею, што самой адміністрацыі няма ясна і дакладнага плану, што тычыцца наконт замірэння ва ўкраіне. Я думаю, што да Беларусі, да беларускага пытання дойдуць справы, скажем так, толькі праз нейкі пэўны час. А пакуль Міністэрству ўнутраных справаў даручылі забяспечыць кантроль за законапаслухмянымі паводзінамі вызваленых. Наперадзе для ўладаў трывожны тыдзень, звязаны з перавыбарамі Александра Лукашэнкі. Алесь Залеўскі, Белсат. Ва ўкраіне памерла беларуская добраахвотніца Марыя Зайцева. Дзяўчына загінула ў баях каля Пакроўску, дзе служыла спачатку медыкам у складзе 2-го інтэрнацыянальнага легіёну, а пазней сталася снайперам, паведаміў на сваёй старонцы ў Фэйсбуку камандзір легіёну Руслан Мірошніченка. Беларусы могуць памятаць Марыю са здымку з пратэстаў 2020 года каля стэлы. Тады дзяўчыну параніла
шумовую гранатою. Пасля некалькіх аперацый Марыя лячылася ў Чэхіі, а з пачаткам поўнамаштабнай вайны ва ўкраіне далучылася да абаронцаў нашай паўднёвай суседкі. Днямі беларусцы споўнілася ўсяго 24 гады. Цела Марыі застаецца ў зоне абстрэлаў. Пачатак галасавання на гэтак званых выбарах усё бліжэй. Дзяржаўны сакратар ЗША называе іх фіктыўнымі. Беларуская амбасада спрачаецца з амерыканскімі чыноўнікамі, а АБСЕ адмаўляецца назіраць за галасаваннем, а беларусы не хочуць ісці на выбарчыя ўчасткі. З якімі навінамі Беларусь уваходзіць у апошнюю фазу таго, што рэжым лічыць электаральнаю кампаніяй, у нашым сюжэце. Дзяржаўны сакратар ЗША Энтоні Блінкен асудзіў рэпрэсіі рэжыму ў дачыненні беларусаў і спробы ўладаў легітымізаваць выбары. У заяве 17 студзеня амерыканскі палітык назваў іх фіктыўнымі. Блінкен падкрэсліў, у цяперашніх умовах выбары не могуць быць свабоднымі і справядлівымі. Больш рэзка выказаўся пра рэпрэсіі ў сацыяльнай сетцы X спікер дзяржаўнага дэпартаменту Мэттью Міллер. У перапалку з ім уступіла беларуская амбасада ў ЗША. Мэтт Міллер не суддзя, не прысяжны для Беларусі. Ягонае асуджэнне безадказнае і недарэчнае. Беларускі народ мае выражаць сваю волю і імкнуцца да шчасця, без уліку жаданняў і капрызаў рэжыму ЗША. На заяву дзяржаўнага дэпартаменту Злучаных Штатаў ужо адрэагаваў старшыня цэнтр выбаркаму Ігар Карпенка. Ён назваў выказванне Блінкена умешваннем ва ўнутраныя справы Беларусі. Люди натянули на себя корону, которую им никто не давал. И не давал такого права давать оценки. Калі верыць Карпенку, афіцыйны Менск не паддаваў сумневу выбараў у якой-кольвек краіне і не каментаваў нават у выпадку, калі нешта не падабалася. Чтобы нас не упрекали, что мы проводим выборы как-то в Америке. Там и стреляют в людей после выборов, и по почте выборы проводят и так далее, и фальсификации куча. Асудзіў Блінкен і познае запрашэнне ўдзельнікаў ад місіі АБСЕ. Беларуская МЗС зрабіла гэта толькі ў мінулы чацвер. Прэс-служба АБСЕ ўжо пацвердзіла, што не прыме запрашэнне. Запрашэнне ад Беларусі ўсяго за 10 дзён да прэзідэнцкіх выбараў не дае БДІПЧ доступу да ключавых этапаў выбарчага працэсу, што робіць немагчымым сутнаснае назіранне. Таксама АБСЕ нагадала пра сваю заяву 9 студзеня, дзе назвала працэс выбараў Беларусі неадпаведным міжнародным стандартам. БСЕ прызналі, што выбары гэта не адзін дзень і далі мандат бдзіпша БСЕ, каб бдзіпш назірала доўгатэрмінова. Гэта значыць за ўсімі працэсамі, якія адбываюцца перад галасаваннем. То бок за вылучэннем кандыдатаў, за рэгістрацыяй кандыдатаў, за рэгістрацыяй выбаршчыкаў, за фармаваннем камісій, за падрыхтаваннем усяго выбарчага працэса за перыядам кампаніі, агітацыі. У той жа час сёлетная электаральная кампанія не выклікае цікаўнасці ў беларусаў. Пра гэта сведчаць вынікі апытання ад аналітычнага цэнтру Chatham House. Гэта колькасць тых, хто збіраецца ўзяць удзел у галасаванні ў параўнанні з 2020 годам зменшылася амаль удвая. Сейчас как раз цель лукашенковского режима, она была не в том, чтобы призвать всех голосовать за Лукашенко, а в том, чтобы максимально деполитизировать общество. И это для того, чтобы как раз создать те самые условия, чтобы можно было написать все необходимые цифры. Таксама апытанне показала запад грамадства на спыненне рэпрэсіяў і наладжванне кантакту з краінамі захаду. За нармалізацыю стасункаў з еўразвязам выказалася больш як палова рэспандэнтаў, 48% падтрымалі вызваленне палітычных вязняў. Машина репрессий, скорее всего, как я считаю, сбавит все-таки свои обороты после инаугурации условной, когда станет понятно, что удалось закрепиться вот на следующий срок. У той жа час, паводле апытання Дзяржаўнага цэнтру сацыяльна-гуманітарных даследаванняў эканамічнага універсітэту, у выбарах возьмуць удзел 85% беларусаў. За Лукашэнку аддадуць галасы больш за 82% з іх. Антон Бяздольны, Белсат. Урад Рамана Галоўчынкі хоча ўвесці замест дзяржаўнага рэгулявання цэнаў так званыя цэнавыя калідоры. Паводле лукашэнкаўскага прэм'ера гэта дапаможа развязаць праблему росту цэнаў на тыя тавары, дзе могуць назірацца спекуляцыйныя хваляванні. Устанаўліваць такія калідоры дапаможа інфармацыйна-аналітычная сістэма аналіз цэнаў. Раман Галоўчынка мяркуе, што яна дазваляе атрымліваць у любы момант інфармацыю ў рэальным маштабе часу пра кошт любога тавару ў любым гандлёвым пункце краіны. У канцы мінулага года Лукашенка паставіў падобнае заданне перад урадам, маўляў, цэнаўтварэнне мае быць справядлівае, каб гандляры не бегалі за чыноўнікамі і не прасілі іх даць дазвол павысіць цэны на пэўны тавар.
Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашы калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. Перамір'е паміж Ізраілем і Хамасам у сектары Газа мае наступіць заўтра раніцай, а 9:30 паводле беларускага часу. Пра гэта паведамілі ўлады Катару. Замірэнне мае працягнуцца 6 тыдняў. Ожидается начало первого этапа сделки. Видимо, ближе к вечеру, после обеда, предполагается, что будут освобождены первые израильские заложники, так же, как и первые заключенные палестинцы из израильских тюрем. Чакаецца, што з палону групоўкі Хамас выйдуць 33 ізраільскія закладнікі. Міністэрства юстыцыі Ізраілю ў сваю чаргу паведаміла, што ўрад краіны адобрыць вызваленне больш як 730 палестынцаў, якія застаюцца пад вартаю службаў выканання пакаранняў. Новая хваля вайны на Блізкім Усходзе распачалася 7 кастрычніка 2023 года, калі радыкальная групоўка Хамас, прызнаная ў краінах Еўразвязу і ЗША тэрарыстычнаю, напала на Ізраіль, забіўшы прыблізна 1200 асобаў і ўзяўшы ў палон больш за 250 закладнікаў. У выніку Ізраіль аб'явіў вайну Хамасу, распачаўшы антытэрарыстычную аперацыю на тэрыторыі сектару Газа. Заўтра частка праваслаўных вернікаў адзначае вадохрышча або хрышчэнне Ісуса Хрыста. У Беларусі ў гэты дзень назіраюцца чэргі ля цэркаў па асвячоную ваду, а сотні асобаў даюць нырца ў азёры і рэкі ў надзеі змыць сябе грахі. Ян Федарович працягне тэму. У гэтую нядзелю беларусы скіруюцца да цэркваў, каб набраць адмыслова асвячонай вады. А некаторыя наважацца нават акунацца ў студзёную ваду проста ў адкрытых вадаёмах. 19 студзеня праваслаўныя вернікі, а дакладней тыя з іх, хто прытрымліваюцца юліянскага календара, святкуюць вадохрышча. У гэты дзень, згодна з Бібліяй, хрысцілі Ісуса. Яго пропаведь спачалася з таго, што ён быў на водах Іордана і крысціўся ў Іоанна. Ён бы гэтым актам ён не змываў з сябе грахі, таму што ён быў бязгрэшны, а ён, як кажуць, браў на сябе грахі. То есть браў тыя грахі, якія ў воду змывалі, сімвалічна змывалі іншыя людзі, грэшнікі. Зрэшты, з сапраўдным змываннем грахоў акунанне ў ваду на вадохрышча сёння не звязанае. Мы хрэсцімся ў знак таго, што мы прыяднаемся да хрысціянства і змываем грахі адзін раз. Гэта крашчэнне бывае только адзін раз у жыцці. Мы так і пішам у сімвале веры, што верым у адзінае крашчэнне, у астаўленне грахоў. Гледачы нашага тэлеканалу выказаліся пра стаўленне да акунання на вадохрышча. Блізу палове апытаных гэтая традыцыя не падабаецца. А вось больш за чвэрць рэспандэнтаў акуналіся або хацелі пакунуцца ў ледзяную ваду. Калі вы ўсё ж надумалі акунуцца ў халоднае надвор'е, варта прытрымлівацца шэрагу правілаў. Адмыслоўцы таварыства выратавання на водах раяць рабіць гэта ў спецыяльна прызначаных месцах. Да таго ж мець пры сабе абутак, тэрмас з гарбатаю, ручнік, халат і турыстычны дыванок. А вось разогреваться с допомогой алкоголю не рекомендуют. Это не такое занятие, которым можно заниматься каждый день, и без подготовки прийти окунуться может привести к последствиям. Не приходить в состояние алкогольного опьянения, потому что, к сожалению, многие жители нашей республики относятся к этому со смехом и думают, что можно выпить и окунуться, и таким образом как-то себя взбодрить. У дадатак ёсць і іншыя супрацьпаказанні, з якімі акунацца ў палонку папросту забаронена, бо гэта можа выклікаць непажаданыя наступствы для здароўя і нават жыцця. Сярод такіх супрацьпаказанняў называюць шэраг захворванняў, а таксама цяжарнасць і малы ўзрост. Несмотря на то, что температура, скорее всего, будет
плюсовой, да, около плюс 4 ожидается по прогнозу. Тем не менее, вода будет достаточно холодная, около 2 градусов, может быть и ниже. И это достаточно серьезный стресс для организма. Сёлетняя плюсавая тэмпература паўплывае на вадохрышчанскую традыцыю. Уваходзіць у ваду можна будзе толькі з берага, а рабіць палонкі ў лёдзе, дзе ён ёсць, забароняць. Таму, калі ўсё ж наважыцеся змыць грахі, рабіце гэта толькі ў спецыяльных месцах і пад наглядам адмыслоўцаў. Ян Федарович, Белсад. У цэнтры Рыму тым часам прайшло яскравае свята, прысвечанае святому Антонію, абату і заступніку жывёлы. Вуліца, што вядзе да плошчы Святога Пятра, ператварылася ў сапраўдную часовую ферму. Незвычайны натоўп прыхаджанаў сабраўся і ў царкве Святога Антонія ў Мадрыдзе. Сабакі, каты, птушкі чакалі ў чарзе, каб атрымаць боскае добраславенне. Я заўсёды клапачуся пра коней падчас родаў і сачу за тым, каб на племянной ферме ўсё было добра. З жывёлінаю варта абыходзіцца з пяшчотаю, але яна ўсё роўна застаецца жывёлінаю. Конь – гэта конь, карова – гэта карова. І яны прыгожыя менавіта так, бо яны такія. Ёсць людзі, якія бачаць, як я прыходжу, і надумваюць таксама прыйсці. Бо гэта сапраўды прыемна. У вас ёсць пачуццё, якое ідзе з сярэдзіны. Вы адчуваеце сябе вельмі задаволеным, калі дабраславіце свойскую жывёлу. Нават калі гэта можа падацца дурным. Але гэта не так. A ver si se calma. Спадарства, наперадзе вас чакае рубрика онлайн, дзе мы разам прыгледзімся да самых цікавых публікацый на нашай інтэрнэт-старонцы і ў сацыяльных сетках. Ужо праз імгненне запрашаю. Лукашэнкаўскае тэлебачанне паказала сюжэты з палітычнымі вязнямі, супрацоўнікамі радыё «Свабода» і грамадзянінам США Юрыем Зянковічам. Аналітыкі, з якімі размаўлялі калегі з інтэрнэт-старонкі Белсад.ру, мяркуюць, што гэта сігнал захаду. Улад Беларусі рыхтуюць падарунак новай адміністрацыі США ў абмен на палітычныя саступкі. На фоне хуткай інаўгурацыі Дональда Трампа паказ Зянковіча выклікае асаблівую цікавасць. Яго на інтэрв'ю, знятае ў рэспектабельных умовах, адрозніваецца ад паказу журналістаў «Свабоды». Паводле палітычнага аглядальніка Александра Фрыдмана, гэта можа сведчыць пра жаданне лукашэнкаўскіх уладаў выкарыстаць Зянковіча як галоўную карту ў магчымых перамовах з амерыканцамі. Крыху іншую матывацыю ў гэткіх дзеяннях рэжыму Лукашэнкі бачыць прадстаўнік Беларускай асацыяцыі палітвязняў «Даволі» Олег Кулеша. На ягоную думку, паказ нядаўніх інтэрв'ю трэба разглядаць у адным шэрагу з дэманстрацыяй Віктара Бабарыкі, якога показаў Роман Пратасевіч у сваім тэлеграм-канале. Беларусы прагнуць зменаў, але вераць у іх усё менш. Такі лейтматыў апошняга даследавання інстытуту Чэтэм Хаус. Вынікі апытання паказалі, бальшыня грамадзянаў жадалі адлігі, вызвалення палітычных вязняў, паляпшэння стасункаў з захадам. З вынікамі апытання арганізацыі «Беларуская ініцыятыва» можна знаёміцца на нашым сайце belсад.ру. Прэзідэнцкія выбары беларусы лічаць галоўную падзею 2025 года, хоць амаль усе перакананы ў іх несумленнасці. Даследнікі ацэнілі, што выразна падтрымліваюць Лукашэнку 33%. Яны могуць быць не абавязкова згодныя з усёю палітыкаю дыктатара, але часам не бачаць альтэрнатывы. Яшчэ 41% нейтральныя, 14% выразна прадэмакратычныя, 13% незадаволеныя Лукашэнкам перадусім з эканамічных прычынаў. Больш знойдзеце на нашай старонцы belsad.ru. З пачатку новага навучальнага года менскія школы плануюць забіраць тэлефоны вучняў на час навучання. У некаторых установах Беларусі такая практыка ўжо дзеяць, гаджеты захоўваюць у металічных скрынях пад наглядам. Мае калегі з старонкі belsad.ru паразмаўлялі з экспертамі ў адукацыі, наколькі гэта добрая ідэя. Дырэктарка сярэдняй школы нумар 187 Іна Мазур мяркуе, што гэта дапаможа змагацца з цкаваннем і са спісваннем. Старшыня камісіі ў справе адукацыі і навукі Каардынацыйнай рады Беларусі Павел Цярэшковіч мяркуе, што забіраць тэлефон падчас навучання – гэта нармальная практыка ў шэрагу краінаў свету, аднак зразумелая і занепакоенасць бацькоў наконт бяспекі дзяцей. Насамрэч дзіўна, што нашыя чыноўнікі ад адукацыі не зрабілі гэтага раней. Яны вельмі любяць штосьці абмяжоўваць, забараняць, уніфікаваць, але ў большасці краінаў еўразвязу гэтае правіла дзеюць.
склеіць. Ёсць выключэнні, калі мабільныя прылады выкарыстоўваюцца менавіта для працэсу адукацыі, таму нічога шкоднага я тут не бачу. Не выключана, што дзеці будуць насіць два тэлефона. Адзін, каб здаць, другі, каб трымаць пры сабе. Кантраляваць гэта будзе досыць складана, мяркуе Церашковіч. Ломбард-стрит – одна з асноўных славутасцяў Сан-Францыска і, бадай, самая звілістая вуліца ў свеце. 8 крутых паваротаў на адцінку 400 метраў ствараюць сапраўдны серпантын. Канструкцыя з'явілася праз круты спуск. Каб зрабіць рух бяспечным, дарогу ператварылі ў архітэктурны цуд. Цяпер гэта сімвал гораду, што прыцягвае мільёны турыстаў. Прыгожае відэа апублікаванае ў сацыяльных сетках тэлеканал «Белсат». На поле Дзятлаўскага раёну трактарыст стаўся сведкам рэдкага відовішча. Дзясяткі зуброў велічна пасвіліся на досведку. Вялізныя жывыя сімвалы беларускай прыроды спакойна ласаваліся травою. Прыгожае відэа апублікавалі на YouTube-канале «Белсату». На гэтым у нас усё. Дзякуй за ўвагу. Развітваюся са спадарствам. Да наступнай сустрэчы.